Грамадская культурніцкая кампанія «Будзьма беларусамі» супольна з таварыствам беларускай мовы імя Францішка Скарыны прадстаўляюць. Можа зморшчыцца строгі гісторык. Факты выбраў на свой капыл. Гэтак нехта напіша скора. Ленін думаў і пра капыль. Ці чуў насамрэч правадыр сусветнага пралетарыяту пра гэтае беларускае мястэчка, як сцвярджае Геннадзь Бураўкін, сёння сказаць цяжка. Але калі ад помніка Леніну на былой плошчы імя яго ж у Менску накіравацца на паўднёвы захад па трасе М1, а пад энергетыкамі збочыць на паўднёвы ўсход, то прыкладна праз 2 гадзіны можна будзе пабачыць падобны помнік на плошчы Леніна старажытнага капыля. Але лепш адразу накіравацца адтуль далей, на сучасны ўскрайк ціхага райцэнтра, дзе можна прыгадаць яго бурнае мінулае да замкавай гары. На гарадзішча і сёння не проста залезці ў модных гарадскіх чаравіках, а ў 13 стагоддзі ворагам трэба было пераадолець знешні роў у 11 метраў шырынёй, ускараскацца з яго дна на 8-метровы вал вакольнага горада, а калі гэта ўдасца, наперадзе яшчэ чакае дзядзінец з 20-метровым ровам і 3-метровым валам. А што ж вы думалі? Сталіца не вялікага, але гордага княства. Аднак горад старэйшы за летапісныя згадкі. Яшчэ з 9 стагоддзя тут селяцца славяне дрыгавічы. Судзячы па знаходках, што сёння можна пабачыць у краязнаўчым музеі, дабіраліся сюды і суворыя паўночныя ваяры вікінгі. Праўда, рака Каменка, што некалі прыносіла сюды варажскія дракары і кноры, сёння выглядае зусім несур'ёзна. Легенда апавядае, што ў той каменцы некалі патануў сын мясцовай чараўніцы, якая ад гора загнала раку пад зямлю, пад замкавую гару, пакінуўшы адно маленькую крынічку з цудоўнай вадой. Ёсць меркаванне, што на будучай замкавай гары было паганскае капішча, дзе прыносілі ахвяры багам. Можа, таму і месца гэта атрымала назву Капыль. Хоць адносна назвы ёсць і іншая думка. Маўляў, жылі тут надта ўмелыя і знакамітыя майстры-шаўцы. Карысталіся яны вось такою прыладаю, якая называлася капыл. Гэткая форма будучага бота. Хоць сёння капыляне ідуць за абуткам у фірмовай крамы, аднак, кажуць, нонканфармісткая звычка рабіць усё на свой капыл у іх засталася. З канца 14 стагоддзя амаль 200 год капылём валодаюць алелькавічы. Князі з гэтага роду, што паходзіў ад самога Гедыміна, вызначаліся надзвычай наравістым характарам. Адзін з іх зладзіў змову супрацьзаконнага монарха Казіміра Ягелона, а жонка другога, тая самая Анастасія Слуцкая, не толькі гераічна абараніла свой Слуцк, але пазней тут пад Капылём дабіла разбітае ў лёсавызначальнай клецкай бітве татарскае войска. З 1612 года Капыль у радзівілаў, якім пазней давялося за яго пазмагацца. У 1695 годзе іх заклятыя ворагі сапегі раптам прад'явілі на яго прэтэнзію, прычым не ў судзе, а на полі бітвы. Неўзабаве ў 1652 годзе горад атрымлівае магдыбургскае права і герб, які пераклікаецца з гербам. Каго б вы думалі? У выніку другога падзелу Рэчы Паспалітай Капыль апынуўся ў складзе расійскай імперыі ў слуцкім павеце. Новая ўлада уводзіла новыя законы, пры гэтым нанесла капылянам неверагодную крыўду. Статус паселішча панізілі да мястэчка, а вольных мяшчан запісалі прыгоннымі сялянамі. Пачынаюцца судовыя цяжбы, на якіх дэманструюцца даўнія каралеўскія і радзівілаўскія граматы і прывілеі. І ў 1833 годзе капылянам вяртаецца асабістая вольнасць і права звацца мяшчанамі. У гэты ж час паўстае найстарэйшы будынак сучаснага Капыля – Вознесенская царква.
Узведзена яна ў 1866 годзе, калі пасля паўстання Кастуся Каліноўскага па ўсяму паўночна-заходняму краю, як грыбы пасля дажджу, вырастаюць вялікія і малыя праваслаўныя храмы. Аднак капыльская царква пазітыўна выбіваецца з шэрагу стандартных казённых мураўёвак. Сёння храм пачынае сваё трэцяе жыццё. Першы раз ён быў зачынены, калі ў 1936 годзе святар айцец Уладзімір Пастарнацкі быў арыштаваны за неверагоднае злачынства. Ён таемна вёў запісы ахрышчаных ім дзяцей. Пасля кароткага аднаўлення дзейнасці ў часы нямецкай акупацыі і па вайне царква заняла адведзенае ёй месца ў савецкай дзяржаве. У 1961 годзе будынак дастаўся до СААФ, быў пераабсталяваны ў спортзал. Я помню, вот это был 6 класс. Мы приходили, здесь играли дети в теннис, прямо вот где алтарь, а здесь висели баскетбольные кольца. Вот. Нас заставляли бегать, но мы смотрели на всю роспись, храм был расписан, и, конечно, это было невозможно. Как-то давило, как-то мы садились, больше всего сидели девочки, а мальчики немножко играли. Потом стали дети ломать руки, ноги в храме, и его закрыли, и превратили уже в склад. Вялікі дзякуй. Менш пашэнціла сучасніку царквы касцёлу святых апосталаў Пятра і Паўла. Ён быў пабудаваны на месцы драўлянага, вядомага яшчэ з першай паловы 15 стагоддзя. Касцёл таксама быў закрыты ў сярэдзіне 1930-х, калі быў арыштаваны за антысавецкую агітацыю і як член контррэвалюцыйнай арганізацыі ксёндз Юзеф Пяткевіч. У вайну будынак быў моцна пашкоджаны, а пасля яго амаль цалкам расцягнулі на цэглу мясцовыя жыхары. Сёння ад бажніцы засталіся адно падмуркі, на якіх горда ўзвышаецца рэстаран «Колас». Сённяшні касцёл стаіць на іншым месцы і выглядае зусім інакш, хоць варта адзначыць, вельмі сімпатычна. З пачатку 17 стагоддзя немалую колькасць капылян складалі сыны Ізраіля, габрэі. Яны арганічна ўпісаліся ў гарадское асяроддзе. Нават сёння габрэйскія могілкі, усё, што засталося ад капыльскага кагалу, суіснуюць побач з сярэднявечнымі курганамі. Капыль з'яўляецца калыскай і для беларускага талента не толькі літаратурнага, але і палітычнага. Асеннім днём 4 лістапада 1887 году у сціплай мяшчанскай хаце па вуліцы Царкоўнай з'явіўся на свет Зміцер Жылуновіч, бацька беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Зміцер Хведарович Жылунович, найбольш вядомы псеўданім Цішка Гартны, беларускі паэт, пісьменнік, грамадскі дзяржаўны дзяяч, удзельнік рэвалюцыі 1905, 1907 і 17 гадоў, рэдактар першай беларускай бальшавіцкай газеты «Дзянніца», першы старшыня часовага ўраду Савецкай Беларусі, пасля грамадзянскай вайны рэдактар газеты «Савецкая Беларусь», ініцыятар стварэння літаратурнага аб'яднання і часопіса «Полымя», узначальваў дзяржвыдавецтва БССР і цэнтральны архіў БССР, працаваў намеснікам наркама асветы БССР у Інстытуце гісторыі Акадэміі навук Беларусі. Будучы пісьменнік і прэм'ер распачаў сваю кар'еру вельмі па-пралетарску, у якасці рабочага гарбарнай майстэрні. Відаць, гэта пралетарская закалка не дазволіла яму надта цесна сысціся з беларускімі адраджэнцамі з нашай Нівы, дзе пабачылі свет яго першыя творы. Такім чынам ён апынуўся ў лагеры беларускіх бальшавікоў, якія шчыра спрабавалі стварыць беларускую савецкую дзяржаву. І трэба адзначыць, што ў іх нешта пачало атрымлівацца. Беларускія школы, выдавецтвы, літаратурныя суполкі, нават армія і бюракратыя па-беларуску. Але скончылася ўсё кепска. Спачатку Цішку Гартнага ў 1931 годзе выкінулі з партыі за сувязь з нацдэмаўскімі і фашысцкімі элементамі. Пасля арыштавалі, а скончыў паэт-рэволюцыянер сваё жыццё ў мурах Магілёўскай псіхіятрычнай лякарні, дзе, як кажуць, наклаў на сябе рукі 11 красавіка 1937 года. Дарэчы, сёння памяць гэтага пісьменніка і айца беларускай савецкай дзяржаўнасці годна адзначана хіба толькі ў Капылі. Тут стаіць адзіны ў нашай краіне помнік гэтаму слаўнаму дзеячу і цэлых 2 вуліцы, названыя ў гонар абодвух яго іпостасяў – Жылуновіча і Цішкі Гартнага.
30-е гады былі цёмным часам не толькі для капыляніна Жылуновіча, але і яго землякоў. Аб тых ужо далёкіх днях нагадвае крыж недалёка ад цэнтральнай плошчы Леніна. Калісьці на яго месцы стаяў касцёл Святога Роха, разбураны ў 1920-е. На касцёльных мурах паўстаў гмах Капыльскага раённага аддзялення дзяржбяспекі. Цяжка сказаць, колькі капылян прайшло праз яго сутарэнні. Мяркуецца, што ў гэтых скляпеннях прыводзіліся ў выкананне смяротныя прысуды. Толькі па афіцыйных звестках тут былі расстраляны 83 чалавекі. У час Другой сусветнай вайны Капыльшчына стала сапраўдным партызанскім краем. Тут знаходзілі ратунак ацалеўшыя пасля разгромаў гетта габрэі Капыля, Нясвіжа, Новага Свежаня. Справа даходзіла да сапраўдных баёў, разгромаў нямецкіх гарнізонаў у навакольных вёсках і мястэчках, а 9 траўня 1942 году партызаны атакавалі нават сам Капыль. Нямецкія ўлады рэагавалі жорсткімі карнымі аперацыямі. Так, у пачатку лютага 1943 году тут разгарнулася аперацыя «Дажынкі-2», падчас якой за 2 тыдні было расстраляна 2325 чалавек. Сёння Капыль – ціхі райцэнтр, хоць і размешчаны зусім побач з турыстычнай меккай Нясвіжам, але зусім абдзелены ўвагай турыстаў. Аднак аматару даўніны трэба пабываць тут, абавязкова ўзысці на замчышча, паблукаць між курганоў і надмагілляў, сустрэць цені даўніх месцічаў сярод схаваных у зелені сядзіб. Капыль. Пішыце, і будзем разам рабіць беларускую гісторыю на свой Капыл, па нашай беларускай назе. Будзьма разам. I got it.